Добрый вечер. Так, коли ласка, цішэй. Ой, что за паводзіны? А ну, сядайте аккуратненько и трымайте роток на замку. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Буслік. Прывітанне, прывітанне. Чаму спазнілася? Рома, Буслік, да я зусім крыху. І што з таго? На заняткі нельга спазняцца ні на хвіліну. На якія заняткі? У нас же колыханка. Ты что такое придумал, Буслік? Не Буслік, а настаўнік Бусел. Ого, вось дык справы. Ты што, не ведаеш, вучаніца Рыся? Сёння адзначаецца дзень настаўніка. Рома, ведаю, як і ўсе дзеці. Мы сёння настаўніцу так прыгожа павіншавалі, намалявалі ёй. Ой, так, Рыся, хопіць размаўляць. Сядай, слухай настаўніка. Мяне, значыцца. Рома, Буслік, а хто цябе прызначыў настаўнікам? Сам сябе прызначыў. Вырашыў стаць настаўнікам. Раз, і стаў ім. Ну-ну, а ты упэўнены, што ўжо гатовы да гэтай працы? Рыся, у працы настаўніка няма нічога складанага. Рома, дзіўна. Што дзіўнага? Сама паглядзі. Дошку я прынёс, указку і класны журнал адшукаў, а акуляры заўсёды на мне. Скажаш, я не падобны да настаўніка? Знешне даволі падобны. Вось, што і патрабавалася. Так што сядай, слухай мяне уважліва. Добра, слухаю. Так, вучаніца Рыся, якая ў нас сёння будзе тэма ўроку? Чакай, настаўнік Бусел. Тэму ўроку заўсёды прапаноўвае настаўнік. Настаўнік? Сапраўды. А тады тэма нашага ўроку буслы. Нормал. А чаму менавіта буслы? Можа, я хочу даведацца пра рысей? Так, не спрачайся з настаўнікам. Я сказаў, урок будзе пра буслоў. Добра, добра. Я уважліва слухаю. Буслы – гэта вельмі прыгожыя птушкі. У іх белае апярэнне і чырвоныя дзюбы. Гэта я і так бачу. Давай, расказвай далей. Далей. Буслы – птушкі пералётныя. Летам яны жывуць у Беларусі, а зімой адлятаюць на поўдзень. Запомніла? Запомніла. А можна пытанне, настаўнік Бусел? Пытанне? Рома, пытанне. Настаўнікі заўсёды адказваюць на пытанне вучняў. Ну, добра. Давай сваё пытанне. Адкажы мне, калі дакладна буслы адлятаюць? Ну, калі... Як толькі збяруцца, адразу і адлятаюць. А калі яны збяруцца? Ну, калі на вуліцы стане холадна. А калі холадна не стане, буслы нікуды не паляцяць? Застануцца ў нас да вясны? Рыся, ты нейкая няправільная вучаніца. Нормал, чаму няправільная? Увесь час мяне перапыняеш. Не даеш весці урок. Па-першае, дзеці заўсёды задаюць настаўніку пытанне. А па-другое, ты расказваеш тое, што я і так ведаю. Ну, дык паслухай яшчэ раз. Буслік, на уроку у добрага настаўніка вучням павінна быць цікава. Тады яны будуць уважліва слухаць, а задаваць пытанні толькі калі штосьці не зразумеюць. От А до Я хочу все ведаць я. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Коска. Салют, косачка. Сябры, давайте павіншуем усіх настаўнікаў са святам. Аднаго можаш павіншаваць, не выходзячы з пакоя. Ого, вы запрасілі да нас настаўніка? А дзе ён? Перад табой, Коска. Знаёмся, настаўнік Бусел. Буслічак, я цябе віншую. Ты вызначыўся з будучай прафесіяй? Не, Коска, ты не зразумела. Буслік вырашыў, што ўжо стаў настаўнікам. З дапамогай чараўніцтва? Ой, пры чым тут чараўніцтва? Я проста падрыхтаваў усе прылады, якія павінны быць у настаўніка. Буслік, Буслік.
Дошка, крэйда, журнал сапраўды патрэбныя настаўніку рэчы. Але самае галоўнае, што трэба людзям гэтай прафесіі, бязмежная колькасць ведаў. О, безмежная? Атрымліваецца, настаўнік павінен ведаць усё? Ну, усё ведаць немагчыма. Таму настаўнікі ўвесь час гатовыя вучыцца разам з вучнямі. Але многа ведаць неабходныя умовы для гэтай прафесіі. А яшчэ трэба ўмець веды данесці да вучняў. Так, каб усім было цікава слухаць. Атрымліваецца, настаўнікам стаць зусім няпроста. Буслік маленечкі, яшчэ як няпроста, бо настаўнікі, апроч усяго, яшчэ павінны зацікавіць дзяцей вучобай. Рмал, каб з маленькіх незнаек вырасталі знакамітыя вучоныя, урачы, касманаўты і людзі самых розных прафесій. Атрымліваецца, настаўнік галоўная прафесія ў свеце? Усе прафесіі аднолькава важныя, але быць настаўнікам гэта вельмі адказна і складана. Ой, добра. Дзякуй за тлумачэнне, дзяўчынкі. Я ўсё зразумеў і абавязкова буду настаўнікам. Спадзяюся, не сёння, Рмал. Не, калі вырасту і вывучуся. Але вучыцца старанна пачну ўжо зараз. Здорава прыдумана, Буслік. А зараз мы яшчэ раз віншуем усіх настаўнікаў, людзей такой складанай і важнай прафесіі. І ў гонар свята прапануем паглядзець цікавы мультфільм. А зараз час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхі